Ну што, як дамаўляліся? Так, добрага ранка, сябры. А мы вырашылі нашу Касю крыху разыграць. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, Кася ідзе, пачынаем. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наша сонейка будзе самым чыстым. Ага, будзе так свяціць, што спатрэбіцца сонечныя акуляры насіць. Так, нават у пакоі. Прывітанне! А што гэта вы тут робіце? Іди з мяне! Мы вырашылі сонейка вымыць. Ну, яно і так яскравае. Вядома, а стала яшчэ чысцейшым. Ты чуваеш, што нават у нашым пакоі пацяплела. А калі сонейка больш грэе, значыць, і кветкі пачнуць хутчэй квітнець. А мы наладзім сапраўднае свята кветак. А вы ўсё не так робіце. Гэта чаму? Вы сонейка мыеце, яму казытна, і таму па нашым пакоі многа-многа сонечных зайчанят скача. Да гэта ж цудоўна! Да дабраранкаўскіх зайчыкаў яшчэ і атрад сонечных прыскочыў. Прывітанне, зайчаняты! А ты што, Кася, на самой справе паверыла, што мы сонейка мылі? Вядома! А што, не? Сама падумай, як мы можам да сонейка дацягнуцца? Яно ж так высока. Ну, а сонечныя зайцы ўсё ж такі да нас далятаюць. І можна з імі зарадку разам рабіць. Гэта як? Вельмі проста. Сябры, уявіце, што вы маленькія зайчаняты. З такімі доўгімі вушкамі, як у нас з Касі. І такія ж вясёлыя, як і мы з лесікам. А цяпер паглядзіце ўважліва, як скачуць сонечныя зайчаняты. Раз, два, тры, чатыры. А зараз можаце паскакаць на месцы. Раз, два, тры, чатыры. Раз, чатыры, раз, два, тры, чатыры. Малайцы, мае маленькія зайчаняты. А зараз самы час атрымаць смачную ўзнагароду. Цукерачку ці мармеладку, так, Настачка? Кася, нашы гледачы цудоўна ведаюць, што і сонечныя, і дабраранкаўскія зайчаняты раніцай не ядуць салодкага. Сябры, падкажыце, калі ласка, самую карысную ежу для маленькіх зайчыкаў і дзяцей. І ўсе вельмі правільна адказваюць. Гэта морква і яблычкі. А яшчэ каша. А зараз самы час падсілкавацца. І разам з тым паглядзець мультфільм. Сябры, а вы як лічыце? Сярод нашых гледачоў каго больш? Дзяўчынак ці хлопчыкаў? Я дакладна ведаю, што хлопчыкаў. А мне здаецца, што дзяўчынак. А ты што, Настачка, думаеш? Я спадзяюся, што роўна палова – гэта дзяўчынкі. І такая ж палова – хлопчыкі. Толькі я добра ведаю, што дзяўчынкі больш актыўныя нашы глядачкі. Гэта ты чаму так вырашыла? Таму што многа малюнкаў і лістоў прыходзіць менавіта ад дзяўчат. Трэба выправіць сітуацыю. Хто з вас ведае як? Можна аб'явіць які-небудзь конкурс толькі для хлопчыкаў. Не, так не вельмі сумленна атрымаецца. А як па-твойму сумленна? Калі вы аб'явіце конкурс толькі для хлопчыкаў, тады я аб'яўлю конкурс толькі для дзяўчынак. Ось і добра. У нас адразу будзе ў два разы больш конкурсаў. І якія вы прыдумалі? Увага, увага! Конкурс для сапраўдных хлопчыкаў. А дзяўчынкам заданні паслухаць можна? Як хочаце, але дзяўчынкам з ім усё роўна не справіцца. Я закрыю вушы, нават падслухоўваць не буду. А я наадварот паслухаю. Я прапаную ўсім хлопчыкам добра настроіцца, падумаць, успомніць самыя мужныя прафесіі і намаляваць нас, вядучых дабраранка, у гэтых вобразах. Хлопчыкі, Лесік даў вам даволі складанае заданне, але вы не хвалюйцеся. Можаце папрасіць дапамогі ў бацькоў ці старэйшых братоў. Ну што, аб'явілі заданне для хлопчыкаў? Аб'явілі. І цяпер самы час нагадаць адрас, на які хлопчыкі могуць дасылаць свае малюнкі. 220-114, горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Дабраранак». Ці можна скарыстацца электронным адрэсам dabraranok.tv@gmail.com. Цяпер твая чарга, Кася, аб'яўляць конкурс для дзяўчынак. Гэта абавязкова! Толькі спачатку давайце мультфільм паглядзім. Ну, добра, давайце глядзець. Кася, твой выхад. Дакладней, дзе твой конкурс?
Увага, увага! Конкурс для самых цудоўных дзяўчынак! Я таксама на вастрывушкі, бо буду ўдзельнічаць у тваім конкурсе. І гэта цудоўна! Такім чынам я даю заданне для дзяўчынак. Калі ласка, намалюйце усіх вядучых хлопчыкаў добра ранка! Ваню, Ілю і Лесіка. Цудоўна ідэя! Толькі трэба прыдумаць, усе хлопчыкі будуць на адным малюнку ці на трох розных. Гэта кому як захочацца. Дзяўчынкі, намалюем нашых хлопцаў. Самымі цікавымі малюнкамі я ўпрыгожу пакой дабраранка. А вы як лічыце? Большасць нашых гледачоў умее чытаць і пісаць, ці яшчэ не? Самым маленькім заўсёды дапамагаюць дарослыя. І мне вельмі падабаецца, што апошні час мы атрымалі шмат лістоў ад самых маленькіх гледачоў. А давайте зараз іх і пачытаем. Давайте. Нам напісала Віка Грынкевіч з Полацку, якой пакуль што 5 гадоў. Віка ходзіць у дзіцячы садок. І яшчэ дзяўчынка вялікай малайчыны таму, што кожны вечар чытае беларускія кнігі. Я думаю, што чытае ёй матуля, а Віка уважліва слухае. Зараз яны чытаюць кнігу Алеся Якімовіча «Прыгоды белай мышкі». Віка даслала нам і прыгожы малюнак, на якім сям'я добрага слана. Мама слон і два гарэзы сланяняты. Гэты малюнак можа стаць ілюстрацыяй да любой казкі пра слонікаў. Яшчэ адна маленькая дзяўчынка, Маша Такмакова з Мазыра, даслала нам вельмі прыгожы малюнак. І гэта партрэт. Вельмі знаёмыя тварыкі. Вы ўсіх пазналі. Маша намалявала вядучы дабраранка і напісала, што гэта самыя лепшыя вядучыя. Кася – самая прыгожая зайка. І Лесік – самая разумная зайчаня. Маша з дапамогай сваёй матулі напісала, што вельмі нас любіць і спадзяецца, што малюнак нам спадабаецца. Ён нам спадабаўся, Машачка. Так. Яшчэ дзяўчынка зараз рыхтуецца да выпускнога ў сваім дзіцячым садку. А потым будзе рыхтавацца да 1 верасня. Гэта так здорава! Першы раз пайсці ў першы клас, Маша. Сябры, а хто з вас адправіцца ў гэтым годзе ў першы клас? Потым раскажаце пра гэты першы хвалюючы дзень, добра? А зараз давайце паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Цікава, ці ўсе нашы гледачы ўмеюць па гадзінніку чытаць час? Нічога страшнага, пойдзеце ў школу і навучыцеся. А пакуль што гледачы нашай праграмы могуць не хвалявацца, таму што мы абавязкова падкажам, калі час на заняткі бегчы, а калі мультфільм глядзець. І сёння мы раім усім як мага больш часу правесці на свежым паветры. І абавязкова сустрэньцеся з сябрамі і разам пагуляйце ў якую-небудзь рухавую гульню. Мы з Касей і Насцей таксама пойдзем гуляць. Сябры, можа, якраз у двары мы і сустрэнемся. Пакатаемся з горкі і на велосіпедзе. Ага. І паскачам праз скакалку. І давайце адразу дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым дабраранку! Не праспіце!